І сама ідэя стварэння гэтага ордэна на ўзор рымска-каталіцкіх ордэнаў. І сама ідэя уніі, яна палягала ў тым, што у 16 стагоддзі па прычынах аб'ектыўных кіеўская мітраполія знаходзілася яе структуры ў такім заняпадзе. І вось нават якасць піва была вельмі такой добрай. Нават на гэтых базыльянскіх капітулах часам абмяркоўвалі нормы і практыку спажывання піва. Сем'яў уніяцкіх святароў былі там такія знакамітыя людзі, як цэлая плеяда прафесараў Віленскага універсітэта, Анацевіч, Даніловіч, Баброўскі, мастак Хруцкі знакаміты, біёлаг быў Ачапоўскі, просто, напэўна, дзесяткі людзей таго часу, хто займаў проста самыя такія значныя месцы ў культурным жыцці рэгіёна. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства, з вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягіль Ганна. Рада вас вітаць у нашым новым выпуску, які прысвечаны, напэўна, з аднаго боку вельмі узвышанай тэме, але з іншага боку вельмі блізкай тэме для нашай зямлі. Хаця і малавядомай. Я, напрыклад, не вельмі дасведчаная ў гэтай тэме, уласна кажучы, якой. Зараз пагаворым. Гэты выпуск створаны пры падтрымцы онлайн-гіпермаркета 21 век бай. У сярэдзіне выпуска вас чакае спецыяльная рубрыка, дзе мы будзем расказваць пра розныя цікавосткі з паўсядзённай гісторыі Беларусі не толькі. Калі ласка, не перамотвайце, не пераключайцеся, там будзе цікава. Сёння ў гасцях ужо вядомы вам госць, даследчык Дзеніс Лісейчыкаў, кандыдат гістарычных навук. З гаспадаром Дзенісам мы ўжо сустракаліся, калі гаварылі пра выхад вялікай прыгожай манаграфіі аб армянскім родзе маджарскіх і якія стваралі слуцкія паясы. Спасылка на гэты выпуск будзе ў апісанні. Калі ласка, калі вы не слухаце, паслухайце, вельмі цікава. Але асноўны, скажем так, даследчыцкі інтарэс у гаспадара Дзеніса гэта уніяцкі манаскі ордэн Базыльян. Вітаю. Дзень добры. Першым мы, власна кажучы, перайдзем да Базыльян непасрэдна. У мяне да вас пытанне. Што такое унія, хто такія уніяты? Яшчэ з 1054 года, калі адбыўся канчатковы падзел на ўсходняе і заходняе хрысціянства, пачаліся спробы зноў жа гэтыя накірункі аб'яднаць. Яны ішлі з пераменным поспехам, то цікавасць узнікала, то зноў знікала. І нарэшце ў 15 стагоддзі, у 1430-х годах у Флоренцыі была такая нават падпісаная унія, флорентыйская унія, так званая, на якой прысутнічаў у тым ліку прадстаўнік духавенства з нашых земляў, быў кіеўскі мітрапаліт. І як быццам бы там фармальна гэта унія аб'яднаўчая была падпісана. І фармальна, як быццам бы зноў кіеўская мітраполія вызнала верхавенства рымскага папы. Аднак у хуткім часе адбыўся захоп Канстанцінополя туркамі, і зноў жа гэтая праблема як бы адышла на задні план. І ў 16 стагоддзі, уласна кажучы, ужо на нашых землях, на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, а канкрэтна ў Брэсце ў 1590-х годах пачаліся зноў такія саборы аб'яднаўчыя, якія ставілі сабе за мэту аб'яднаць цэрквы ўсходнюю і заходнюю, а дакладней праз падпарадкаванне кіеўскай мітраполіі гэтай вялікай, якая дзейнічала на тэрыторыю ВКЛ і кароны польскай у падпарадкаванні рымскага папы. І, уласна, ў 1596 годзе у Брэсце гэта унія была падпісаная і, зноў жа, з пераменным поспехам на працягу стагоддзя большасць беларускіх цэркваў гэтую унію прынялі. Так, другое пытанне. Што такое манаскі ордэн? Манаскі ордэн – гэта, так бы мовіць, групіроўка, так? Гэта асоб-група манахаў, якія аб'яднаныя адным статутам і прытрымліваюцца пэўных правілаў. То бок гэта не проста манахі ўвогуле, а паколькі існуе даволі шмат ордэнаў у царкве каталіцкай, то вось кожны з іх мае некую сваю, так бы мовіць, фішачку, некі сваю асаблівасць, на чым яны спецыялізуюцца, так бы мовіць. Вось базыльяне на нашых землях былі адным з немногіх, калі не адзіным каталіцкім ордэнам усходняга абраду менавіта. То бок гэта быў адзіны манаскі ордэн уніяцкі? Так. Так. А чаму гэта важна было менавіта стварыць манаскі ордэн уніяцкі? Чаму не задавольваліся там каталіцкімі альбо праваслаўнымі? Дарэчы, у праваслаўных ёсць манаскі ордэны? Ордэнаў як такіх няма, але зноў жа яны дзейнічаюць па падобным статуце, як і базыльяне, паколькі ў прынцыпе статут у іх
пераклікаецца вось гэтым першапачатковым статутам. Трэба трошкі яшчэ ўвесці зноў жа ў курс справы, адкуль ты ўзнік статут. Сам па сабе Васіль Вялікі, вось адкуль называецца сам гэты ордэн, гэта быў святы яшчэ ў 4 стагоддзі ён дзейнічаў, і ён быў уласна стваральнікам у нашым разуменні манаства, бо тады існавалі такія падыходы, як трэба арганізоўваць манаскае жыццё, ці жыць паасобку, як такія пустэльнікі, ці жыць некай такой камуннай пэўнай, то вось уласна Васіль Вялікі ён распрацаваў статут гэтага сумеснага пражывання манахаў, і які лёг у аснову многіх ардыноў. Зноў жа, не толькі карыстаюцца базыльяне, уніяты гэтым статутам, карыстаюцца зноў жа і праваслаўныя манахі, і многія іншыя ордэны, проста трошкі ў дапрацаваным выглядзе. І, дарэчы, сама назва базыльяне, яна ўвогуле ў крыніцах не толькі датычна да уніяцкіх базыльян фігуруе. Напрыклад, дзякуючы вось гэтай тоеснасці назвы, папулярнасці, напрыклад, многія нават нашы сур'ёзныя навукоўцы пісалі, што, напрыклад, Сімеон Полацкі, вядомы праваслаўны манах, быў калісьці уніятам, бо ён сябе падпісваў як прадстаўнік базыльянскага ордэна. Ён пісаў на лацінскай мове. Проста ў тыя часы нават самі праваслаўныя манахі, яны пісаліся як таксама базыльяне. Асабліва гэта было характэрна для 17 стагоддзя. Паколькі назва была зноў на слуху, то вось таксама яе выкарыстоўвалі праваслаўныя. Ну, то бок яны не былі часткай гэтага ордэну, яны проста як да першапачаткоўца ось такога камунальнага манаскага жыцця апелявалі. Так. Ага. Цікава. Так, а навошта было ствараць менавіта ось уніяцкі манаскі ордэн? Альбо быў у гэтым нейкі сэнс вялікі, альбо не? Увогуле і сама ідэя стварэння гэтага ордэна на ўзор рымска-каталіцкіх ордэнаў. І сама ідэя уніі, яна палягала ў тым, што у 16 стагоддзі па прычынах аб'ектыўных кіеўская мітраполія знаходзілася яе структуры ў такім заняпадзе арганізацыйным. Таму што ўжо стагоддзя, як Канстанцінополь быў пад уладай турак, уже не было адтуль дапамогі ні фінансавай, ні, скажам так, інтэлектуальнай. Больш за тое, патрыярхі нават прыязджалі сюды, каб трохі сабе взяць нейкія грошы таксама на ўтрыманне свайго двара ў тым ліку. Не было падтрымкі з боку, безумоўна, і шляхты ўжо, якая нават не толькі парабілася каталікамі, а многія перайшлі ў кальвінізм, таксама перасталі цэрквы падтрымліваць і фундаваць. І быў такі крызіс і ў плане адукацыі ў тым ліку. І многія манастыры, якія існавалі, яны, напрыклад, былі толькі на паперы ў 16 стагоддзі. Нават многія старажытныя манастыры, ну і той жа і Жыровіцкі манастыр, які існаваў і да уніі, безумоўна, прыводзіла нават да таго, што манастыр успрымаўся як проста некая гаспадарка. Там часам магло не быць манахаў, але проста паколькі манастыр гэта і землі, гэта і нейкія там сенажаці, гэтыя борці, будынкі, то нават практыкавалася ў 16 стагоддзі, што свецкім асобам давалася пасада ігумена, і ён па дакументах быў ігуменам, але ён нават не быў манахам. Ён проста выкарыстоўваў всю гэтую маёмасць манастырскую. І вось усе гэтыя рэчы падавалася адразу, што проста можна з дапамогай таго, што пачынаецца перапарадкаванне рымскаму папе, будуць нейкія дапамога на адукацыю, на ўсё астатняе. Аднак і гэтага не хапала, і ўбачылі кіраўнікі вось гэтай уже новастворанай уніяцкай іерархіі, што не хапае некай структуры пэўнай, арганізаванай уже па новых правілах, можа быць, такіх пабольш нават, які нагадваюць войска ці некую такую армейскую дысцыпліну, каб пачаць яшчэ і манаскую рэформу. Уласна, ўжо былі манахі, былі манастыры, але самае цікавае, што на першых парах да гэтага ордэна, да базыльянскай рэформы, якая адбылася ў 1617 годзе, то бок трошкі пазней за Брэсцкую унію, то не ўсе манастыры адразу гэтую рэформу прынялі. Некаторыя манахі жылі паводле старога ўклада старых правілаў, і толькі 5 першых манастыроў першапачаткова прынялі гэтую рэформу. Гэта быў Мінскі, Віленскі, Навагрудскі, Уладзімірскі, ось зараз 5-га не прыгадаю. Але з кожным 5годдзем, 10годдзем усе новыя і новыя манастыры да гэтай рэформы далучаліся. І атрымалася стварыць такую эфектыўную адзінку, дзе вось была, як я ўжо кажу, такая армейская дысцыпліна, вось, і гэта дало свой плён. Такім чынам, 1617 год гэта пачатак базыльянскага ордэну манаскага. Ну, скажам так, новай гісторыі вось гэтага новастворанага рэфармаванага ордэна. Так, у 1617 годзе на такім сходзе, на капітуле, якая адбылася ў маёнтку на Гародавічы, гэта цяперашні Дзятлаўскі раён Гродзенскай обласці. Зноў жа часта блытаюць з Навагрудкам, таму што эта вёска не моцна вядомая на Гародавічы, і можна ўбачыць у літаратуры, што была ў Навагрудку гэтая капітула. Гэта не так. На Гародавічы гэта
невялікі маёнтак, які належаў кіеўскім мітрапалітам. На той час быў вельмі такі дзейсны кіеўскі мітрапаліт Іосіф Вільямін Руцкі, які, уласна, і быў ініцыятарам стварэння вось гэтай рэформы ордэна, які нават свае родавыя маёнткі пад Навагрудкам ахвяраваў на ўтрыманне кіеўскай мітраполіі, якія проста сталі падмуркам фінансавым існавання у тым ліку кіеўскай мітраполіі. І вось у гэтым маёнтку адбыўся сход найбольш такіх монахаў, які былі настроены на гэтую рэформу, і там абвясцілі аб стварэнні вось такой структуры, як базыльянскі ордэн. А скажыце, калі ласка, вось гэты ордэн ён дзейнічаў толькі на беларускіх землях ці не толькі? Не, канешне, ён па ідэі павінен быў распаўсюдзіць сваю юрысдыкцыю на ўсе землі Рэчы Паспалітай, дзе існуюць манастыры ўсходняга абраду, але так атрымалася, што не ўсе ж епархіі адразу прынялі унію, і таму дэ-факто сярод гэтых 5 манастыроў атрымліваецца, адзін быў на тэрыторыі сённяшняй Літвы, гэта, уласна, Вільня, ён быў цэнтральным манастыром найбольшы прамежак часу. Владзімір Валынскі знаходзіцца ва ўкраіне, а ўсе астатнія на тэрыторыі Беларусі былі. І ўвогуле сама гэта структура базыльянская, яна не толькі на тэрыторыю Вялікага княства Літоўскага распаўсюджвалася, а яшчэ закранала крыху землі сучаснай Латвіі. Гэта былая Курляндыя в раёне сучаснага Екапілса, гэта Екапштат быў такі горад. Трошкі Падляшша закраналі, і усе землі Валыні, уключна такім вострым клінам амаль да Львова. Вось самы такі быў паўднёвы манастыр, гэта быў горад Бучач пад Львовам. А структурна вось гэтая тэрыторыя падзялялася на нейкія адміністрацыйна-тэрытарыяльныя адзінкі, умоўна кажучы? Паколькі манастыроў было адразу не так ужо і шмат, то недзе да 1730-х гадоў існавала, уласна, толькі адна правінцыя, якая называлася Літоўская правінцыя Святой Тройцы. І, дарэчы, гэты манастыр, Траецкі манастыр у Вільні, ён і зараз захаваўся цудоўна. Там можна пры ўваходзе пры гэтай браме ўбачыць выдатныя барэльефы, зноў жа, з эмблемай базыльянскага ордэна, з эмблемай Святой Тройцы. Аднак, паколькі рабілася больш і больш манастыроў, то ў 1730 годзе з'явілася ідэя стварыць яшчэ каронную правінцыю альбо рускую правінцыю. Яна была Пакрова Багародзіцы, мела тытул. Гэта была такая другая вобласць, так бы мовіць. Сюды ўваходзілі ў асноўным каронныя землі на поўдні Рэчы Паспалітай. І ў 1780 годзе, калі ўжо усходнебеларускія землі былі далучаны да расійскай імперыі, і вось сувязь тых манастыроў трошкі была страчаная з цэнтрамі базыльянскімі. Там яшчэ была ўтворана трэцяя правінцыя, беларуская правінцыя пад тытулам Святога Мікалая. А беларуская правінцыя гэта якая тэрыторыя атрымліваецца? Гэта тэрыторыя першага падзелу Рэчы Паспалітай, гэта Полацк, Віцебск, Орша, вось гэта ўсходнія землі. І яны пры расійскай імперыі працягвалі існаваць базыльянскім ордэнам? Манастыры так, манастыры існавалі да 1839 года, уласна, вось да скасавання уніяцкай царквы ў расійскай імперыі. Пазней за гэты час яны працягвалі дзейнічаць на тэрыторыі, якая дайшла да аўстрыйскай імперыі. Вось там яны праіснавалі да стагоддзя 20-га, і, уласна кажучы, многія яшчэ і зараз там існуюць. Так, некалі была сустрэча з уніяцкім святаром, і ён расказвае, што сапраўды вось гэта уніяцкая царква захавалася вось у асноўным на тэрыторыі Аўстра-Венгрыі да сённяшняга часу. Так. Там не было такога перапынку ў развіцці гэтага ордэна, таму сапраўды там этой структуры найбольш масавыя і найбольш такія дзейсныя. Вы ўжо ўпамянулі пра цэнтральныя манастыры, цэнтральны манастыр у Вільні, у Львове і гэтак далей. А што з сябе ўяўляе манастыр як з'ява? Гэта ж не толькі месца, дзе монахі моляцца і жывуць. Гэта і гаспадарчая адзінка, мы ўжо пра гэта казалі. Чым займаюцца монахі ў манастырах у цэлым і якое мае значэнне, якія манастыры былі знакамітыя і чаму? Безумоўна, самае галоўнае прызначэнне манастыроў, каб там вяліся набажэнствы, каб там былі малітвы, і, уласна, монахі гэтым усім і займаюцца ў асноўным. Але паколькі для падтрымання гэтых набажэнстваў там, безумоўна, трэба весці нейкія будаўнічыя працы і мець цэлы шэраг нейкіх такіх дапаможных структур, то з цягам часу многія манастыры проста ператварыліся ў такія цэнтры, і культурніцкія цэнтры. Там, напрыклад, не толькі дзейнічалі якія-небудзь, скажам, бібліятэкі ці стаялі якімі музычныя інструменты. Пры многіх манастырах, пры самых вялікіх, як у Жыровічах, у Вільні, у іншых манастырах, існавалі, напрыклад, адмысловыя аптэкі нават.
І дзякуючы таму, што было шмат такіх розных устаноў дапаможных пры манастырах, там нават вылучаліся пэўныя спецыяльнасці ў манахаў. Таму што як бы зразумела, што той, хто моліцца, там ці той, хто вядзе рэгістрацыі, напрыклад, у парафіі, это як бы зразумелыя заняткі. А вось як я ўжо назваў тыя самыя аптэкары, гэта вельмі такі павінны быць пэўны унікальны досвед. Пры некаторых манастырах, напрыклад, існавалі друкарні, як у Вільні, у Супраслі, у Пачаеве, у Уневе. У Мінску, дарэчы, таксама недоўгі час існавала друкарня. Там была патрэбная спецыялізацыя тых, хто ўмее, напрыклад, рабіць набор, вычытку тэкстаў. Мне, напрыклад, цікавіць такая ж спецыяльнасць манаская, як півавары, піўнічыя. Зноў жа, пры найбольш буйных манастырах існавала такая адмысловая пасада, то бок у яго абавязкі ўваходзіла нарыхтоўваць збожжа, падрыхтоўваць яго да варкі піва. І вось нават якасць піва была вельмі такой добрай. Нават на гэтых базыльянскіх капітулах часам абмяркоўвалі нормы і практыку спажывання піва. І вось мы зараз з адным маім знаёмым такім прыватным піваварам Станіславам Прыдыбайлам з Гомеля мы спрабуем адрадзіць сапраўдныя гэтыя паводле сапраўдных рэцэптаў базыльянскіх зварыць піва ў сённяшніх умовах. І вось не так даўно мы знайшлі сапраўдны рэцэпт у адной з кніг базыльянскіх рукапісных 1779 года. Вось там быццам бы ўсё зразумела напісана, аднак вельмі цяжка перавесці тыя меркі, якія былі ў тыя часы на сучасную метрычную сістэму. То вось, напрыклад, такіх піўнічых, я зараз збіраю пра іх звесткі, мне вядома 5. Гэта ўсё такія звычайныя нашы хлопцы. Дарэчы, цікава, што калі, скажам, які-небудзь палемісты ці пісьменнікі там ці якія-небудзь кіраўнікі самых буйных манастыроў, яны былі звычайна шляхецкага паходжання, мелі выдатную адукацыю там ці ў Рыме, ці ў Прусі, ці ў Аўстрыі, то вось гэтыя хлопцы-півавары гэта былі, як правіла, мяшчанскага саслоўя. Яны былі такія больш, скажам, цікавіліся гаспадаркай, чым некімі такімі манаскімі разумнасцямі. Вось. І гэтых 5 чалавек, ну, проста вось можна скласці партрэт, хто быў тыповым піваварам. Апрача гэтай спецыяльнасці, напрыклад, былі такія цікавыя пры буйных манастырах, як пераплётчыкі альбо бібліятэкары. Я ўжо назваў аптэкараў, якія, дарэчы, былі звычайна з Прусіі, то бок яны былі немцамі, таму што, можа быць, это была такая больш нямецкая спецыяльнасць. Вось, ну, былі, зноў жа, мы думаем таксама, што манахі гэта некія, як правіла, высокаадукаваныя людзі. Там былі самыя звычайныя людзі, якія займаліся проста некай такой гаспадаркай, падтрыманнем будоўлі ў належным стане і гэтак далей. У сувязі з гэтым мне пытанне, а што магло пабудзіць чалавека пайсці ў манастыр? Ну, допустим, з шляхецкага саслоўя чалавек, допустим, можна зразумець, ён там адукаваны, ён з высокага саслоўя там вырашыў пайсці ў манахі, каб быць, не ведаю, ігуменам, напрыклад, там царкоўным іерархам. Гэта кар'ера. Ну, можна, допустим, гэта зразумець. Астатняе, навошта ісці ў манастыр? Ну, трапіць туды, насамрэч, было не так уже і проста, таму што бралі, ну, не любога, так бы мовіць, з вуліцы. І былі выпадкі, калі, ну, рэальна адмаўлялі прымаць, таму што трэба было пэўным крытэрыям адпавядаць. Зноў жа, трэба было, ну, відаць, што гэта некі такі промысел Божы, так, што чалавек проста сапраўды хоча жыць манаскім жыццём, а гэта, ну, даволі складана. І для гэтага, зноў жа, існаваў спецыяльны навіцыят, вось у Быцені, это мястэчка ў сённяшнім Івацевіцкім раёне. Это был, на першых парах был адзіны такі навіцыят на ўсю правінцыю, дзе, ну, так бы мовіць, праходзілі курс маладога байца, дзе трэба было праверыць, ці зможа чалавек, у прынцыпе, выконваць тыя абеты, якія ён паабяцаў выконваць, і толькі на працягу пэўнага часу можна сказаць, што ён годны гэтага манаскага жыцця. Аднак мы часта бачым, што манастыры ішлі, ну, не з нейкіх далёкіх мясцін, а проста вось калі ёсць у мясцовасці такі выдатны цэнтр, напрыклад, то, безумоўна, ён будзе мець патрэбу у спецыялістах рознага профілю. І вельмі часта, напрыклад, менавіта з такога разліку бралі ў манастыры гэтых людзей. Бо там часта вось на такіх, як я ўжо гаварыў, пасадах, як, напрыклад, тыя самыя піўнічыя, альбо, дапусцім, кіраўнік трапезы, таксама, ну, повар, уласна кажучы. Мы бачым прадстаўнікоў нейкіх мясцовых мяшчанскіх родаў, нават не знатных. А часам, напрыклад, калі была патрэба ў архітэктарах нават ці ў нейкіх разьбярах, мы бачым, што сапраўды прымалі ў манахі выхадцаў не толькі вось з
беларускіх, украінскіх ці польскіх земляў. А сюды прыязджалі спецыялісты з італьянскіх княстваў, з нямецкіх княстваў, у якіх быў трошкі большы досвед у гэтым плане, які, напэўна, ім былі больш вядомы нейкія тэхналогіі, не ведаю, архітэктуры там, ці мастацтва. І мы бачым выхадцаў і таксама з такіх тэрыторый. То бок манастыр быў такім вялікім цэнтрам культурніцкім, багаслоўскім. Розныя маглі быць спецыялізацыя ў розных манастыроў, напэўна, у залежнасці ад яго асабовага складу. А якія ўсё ж такі, акрамя цэнтральнага віленскага манастыра, можна назваць як такія буйныя цэнтры? Напэўна, самы знакаміты з тых манастыроў, якія, уласна, былі базыльянскімі на сённяшні час, гэта жыровіцкі манастыр. Ён яшчэ цікавы тым, што, напэўна, адзіны манастыр у Беларусі, які ніколі сваёй дзейнасці не перапыняў з моманту заснавання. І нават у савецкія часы там у гэтым манастыры, уласна, і жыло кіраўніцтва ўсёй праваслаўнай царквы беларускай. Ён зноў жа быў такім цэнтральным, такім духоўным цэнтрам, бо там захоўваўся адзін, напэўна, з найбольш вядомых абразоў цудоўных беларускіх, жыровіцкі абраз Маці Божай, якая нават была ў 18 стагоддзі каранаваная папскімі гэтымі каронамі, а гэта немногія іконы такі гонар атрымлівалі. І, уласна, гэта быў такі цэнтр паломніцтва, проста незвычайнага. І нават за пэўныя заслугі ордэну гэтае мястэчка было падаравана. Яму належала 2 мястэчкі цалкам, Быцень і Жыровічы, яны знаходзяцца даволі блізка. То Жыровіч быў такі духоўны цэнтр. І сапраўды там жыло вельмі шмат манахаў. Калі мы гаворым увогуле пра манастыр, мы думаем там, што жыве шмат людзей. Насамрэч, такіх манастыроў, дзе жыло шмат чалавек, можна пералічыць па пальцах. І Жыровіцкі адзін з такіх. Там была шыкоўнейшая бібліятэка, там былі шыкоўнейшыя магчымасці вывучаць царкоўную гісторыю, тэалогію, пісьмовасць. Была такая яго спецыяльнасць. Быценьскі манастыр, які быў побач у тым жа слонімскім павеце, ён быў, як я ўжо гаварыў, такім курсам маладога байца, там быў навіцят базыльянскі. І зноў жа, цяпер гэта мястэчка можа быць мала на слуху, але ў тыя часы, асабліва ў 18 стагоддзі, туды менавіта ехалі усе прэтэндэнты на тое, каб гэты ордэн вступіць. А гэта былі не толькі тэрыторыі, як я ўжо гаварыў, Рэчы Паспалітай, гэта былі самыя далёкія княствы, землі. Вельмі шмат было, напрыклад, выхадцаў з чэшскіх земляў, з прускіх земляў, з аўстрыйскіх земляў. Прыязджалі прадстаўнікі розных нават знатных родаў з Італіі, у тым ліку, таму што лічылася, што гэты навіцыят заснаваў знакаміты Ясафат Кунцевіч, акурат культ якога з канца 17 стагоддзя набываў такія даволі вялікія маштабы агульнаеўрапейскія, і само гэта імя проста прыцягвала прэтэндэнтаў у гэтую мясцовасць. Былі, напрыклад, іншыя манастыры, якія славіліся школамі адукацыйнымі, як Барунскі манастыр Ашмянскага павету, як знакаміты Полацкі манастыр пры Сафійскім саборы. І яшчэ быў адзін такі цікавы манастыр у Супраслі, які славіўся ў першую чаргу тым, што там была не толькі сядзіба кіраўніка гэтага ордэна протаархімандрыта, а там існавала адна з самых буйных друкарняў, якая друкавала кнігі на патрэбу не толькі, уласна, уніяцкай царквы, а ўвогуле для шырокага, як зараз кажуць, кола грамадскасці. Гэта, напэўна, такія самыя знакавыя манастыры, якія можна пералічыць. Вы сказалі, што прыязджалі уступаць у ордэн базыльяну з розных краін. А як яны паміж сабой камунікавалі, на якой мове? Альбо на мовах? Безумоўна, такой лінгва франка гэта была лацінская мова, якую ведалі практычна усе манахі. Можа быць, апрача тых, якіх я называў самыя такія неадукаваныя, якія займаліся там некай дзейнасцю гаспадарчай. Аднак, сапраўды, яны маглі паміж сабой кантактаваць на лацінскай мове. Я думаю, што тыя самыя, што выхадцы з Чэхіі, там, з Прусіі, напрыклад, ці з Італіі, безумоўна, ім там не ведалі ні беларускай, ні польскай мовы, так? Аднак, зноў жа, польская мова для большасці жыхароў Рэчы Паспалітай была таксама такой мовай міжасабовых зносін. Калі мы гаворым пра 18 стагоддзе, то, напрыклад, мясцовыя манахі, што з Украіны, з Беларусі, з Польшы, ці, скажам, там, з тэрыторыі Літвы і Латвіі, яны паміж сабой размаўлялі на польскай мове. Это ўжо для больш позняга перыяда гэта характэрна. Многія монахі былі паліглотамі, таму што яны вучыліся і ў Рыме, і мы бачым сваёй такой ведамасці аб веданні моваў, яны часта пішуць там па 5, па 6 моваў. Гэта была італьянская, лацінская, і польская, нямецкая, французская. Безумоўна, яны ўсе умелі чытаць кірылічныя тэксты, бо гэта была адна з асаблівасцяў ордэна, паколькі ў літургіі уніяцкай царквы выкарыстоўваліся кнігі на царкоўна-славянскай мове, то чытанне гэтых кірылічных тэкстаў гэта ўваходзіла проста ў базу ведаў
базыльянаў, то дзякуючы гэтаму яны гэтую кірылічную спадчыну, гэтую рушчызну, так бы мовіць, яны захоўвалі доўгі час. І хоць многія, напрыклад, з манахаў хоць самі нарадзіліся ў сем'ях рыма-каталікоў, але яны, дзякуючы сваім гэтым працоўным абавязкам, яны гэтую мову вывучалі, на ёй таксама стваралі нейкія свае працоўныя рэчы, так, пісалі нейкія тэксты. Вось, то яшчэ была, безумоўна, і гэтая кірылічная спадчына. І таксама цікава, што калі мы бачым у розных ведамасцях, што яны ведаюць польскую і рускую мову, мы думаем, што руская мова – гэта, напэўна, сучасная руская. А вось на тэрыторыі ўсходу, тэрыторыі беларускай правінцыі, пра якую я гаварыў, мы бачым, што калі ўжо прыйшла расійская ўлада, то вось у гэтай ведамасці з'яўляецца яшчэ адна графа. Яны пішуць, што мы ведаем мовы польскую, рускую і расійскую. То бок руская і расійская – это былі розныя рэчы ў разуменні таго часу. Значыць, мы бачым, што зноў жа яны валодалі і гэтай рускай мовай, якая была на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Ну і зноў жа, калі, напрыклад, яны гаварылі свае пропаведзі, то я думаю, што таксама гэта залежала ад той тэрыторыі, на якой знаходзіцца манастыр. Таму што зразумела, што на тэрыторыі Беларусі пропаведзі для людзей былі па-беларуску. Мы бачым, што ў тых манастырах, якія на тэрыторыі сённяшняй Літвы, як, напрыклад, манастыр у Падубісе, гэта практычна цэнтральная Літва, альбо манастыры ў Курляндыі, там былі манахамі пераважна мясцовыя ўраджэнцы, ну, відаць, дзеля таго, каб тыя ж самыя пропаведзі маглі быць чытаныя там па-літоўску і па-латышску, таму што на іншай мове мясцовае насельніцтва бы гэта не зразумела. Гэта спецыяльная рубрыка, якую мы робім разам з інтэрнэт-гіпермаркетам 21 век бай. На фэйсбуку спадара Дзеніса Лісейчыкава я прачытала вельмі цікавую рэч. У адным з кірылічных выданняў сярэдзіне 17 стагоддзя быў знойдзены малюнак цікавага чалавечка, персанажа, нават два малюнкі, у шляпе, з пером, з нейкай зброяй. Ну і вось было незразумела, хто б гэта мог быць і што гэта азначае. Там больш там нейкая істота была прымалявана побач. Непанятна. Але вось спадар Дзеніс Лісейчыкаў, пабачыўшы кафлю 17 стагоддзя з папулярным сюжэтам мушкецёра, зрабіў гіпотэзу, прапановаў, што гэта хутчэй за ўсё падобнае на мушкецёра, таму што сапраўды сюжэт з мушкецёрам тады быў вельмі папулярны пры афармленні кафлі на печах. Але гэта не ўсё. Да? Мала таго, што гэта мушкецёр, глядзячы па ўсім, намаляваны дзіцёнкам нейкім, мы зразумелі, хто б гэта мог быць, што гэта за чалавечак, і стала вядома імя гэтага юнага мастака. Так, у метрыцы ўступленне ў базыльянскі ордэн па 1691 годам ёсць запіс. Я у свеце Васіль, а ў святым ордзене Уладзіслаў Анішкевіч, гадоў каля 22, з бацькоў уніятаў, сын святара Злепеля пад Полацкам. А сапраўды Васіль Анішкевіч, ён вучыўся у манастыры ў Тараканях, уступіў у ордэн у Быціні, памёр у 1711 годзе, і яго бацька сапраўды быў уніяцкі святар, і хутчэй за ўсё, вось у кнізе, якая належала яго бацьку, ён і аставіў гэты цікавы малюнак. Вельмі цікавая гісторыя, вельмі мілая, тым больш, што, скажем так, слядоў дзіцячых у гісторыі не так шмат нам вядома, і тым больш не так шмат нам вядома імёнаў вось гэтых юных мастакоў. А калі вы зацікаўленыя у развіцці талентаў сваіх дзяцей, каб яны не толькі ў кніжках малявалі, хаця гэта і таксама бывае, то у онлайн-гіпермаркеце 21 век бай вы можете знайсці шмат канцылярскіх тавараў для сябе, для сваіх дзяцей, і можете скарыстацца прамакодам «Дзягель» са зніжкай ў 7% на ўсе тавары, акрамя і так акцыйных. Калі ласка, карыстайцеся. А вось скажыце, калі ласка, а у манаскі ордэн прыходзілі толькі з уніятаў, альбо ён нейкім чынам сваёй дзейнасцю такой прыцягваў і людзей іншага веравызнання? Як я ўжо казаў, зразумела, што тыя, хто прыязджаў з Італіі там, ці з Чэхіі, з Аўстрыі, яны, безумоўна, былі рымакаталікамі. І больш за тое, не было нейкіх абмежаванняў па тым, з якіх сем'яў павінны паходзіць манахі. Зразумела, што яны самі мусілі быць вызнання хрысціянскага, аднак яны маглі быць з самых розных сем'яў. Рыма-каталікоў было ўвогуле вельмі шмат сярод базыльян, асабліва гэта тычылася 18 стагоддзя, уже больш позняга перыяду. Існавала такая думка, што вялікая частка манахаў, яны былі першапачаткова з сем'яў рымска-каталіцкіх.
Але вось як паказваюць зараз нашыя доследы, мы цяпер з калегамі з Літвы і з Польшчы праводзім падлікі, так бы мовіць, складаем біяграмы ўсіх гэтых манахаў, мы бачым, што ў 18 стагоддзі 2/3 ўсіх базыльянаў яны былі выхадцамі з рымска-каталіцкіх сем'яў. То бок там, уласна, грэцкага абраду гэтых уніятаў было не так ужо і шмат. Было даволі вялікі быў працэнт выхадцаў з праваслаўных сем'яў. Проста ўжо ў такім ва ўзросце свядомым яны прымалі менавіта паслушэнства вось у заходнім абрадзе. Аднак, тым не менш, было шмат і выхадцаў з праваслаўных сем'яў. Болей затое былі выхадцы з сем'яў пратэстантаў. Гэта былі кальвіністы і ў меншай ступені лютэране. І нават вядома некалькі выпадкаў, прынамсі каля дзесятку на цяперашні момант вядома, калі з яўрэйскіх сем'яў паходзілі вось гэтыя будучыя базыльяне. І прычым вельмі цікавы быў адзін такі эпізод, гісторыя пра манаха з прозвішчам Бродскі. Прычым Бродскі з тых самых Бродаў, адкуль знакаміты паэт. Ён быў яўрэйскага паходжання і такая захавалася цікавае апісанне яго жыццёвага лёсу, што ён таксама, зноў жа, вось як калісьці Мартін Лютер трошкі перапужаўся грому, так, ёсць такая легенда, ён зразумеў гэтую, скажам, боскую сілу. Тое самае апісваецца вось у жыцці гэтага Бродскага, які стаў манахам. Ён адразу прыбег у нейкі невялікі манастырок, які быў праваслаўны побач з яго родным мястэчкам. Яго зноў жа доўга манахі не хацелі прымаць, думалі, што некая такая правакацыя, прыбег нейкі хлопчык. Аднак убачылі, што ён такі настырны, як кажуць, яны прынялі адразу якасці паслушніка, а пасля яго прыкмеціла мясцовая княгіня Любамірская з роду Любамірскіх, і тады яна хацела паказаць, што яна як бы дбае пра тое, каб прадстаўнікі, значыць, яўрэйскага народу пераходзілі, як тады гаварылі, у правільную веру. Яна яго ўзяла пад сваё крыло, стала яго хроснай маці і парэкамендавала яму ўступіць вось у гэты уніяцкі ордэн. Прычым гэты хлопчык, ён быў сапраўды вельмі здольны ў плане моваў, бо хоць ён явна не умеў чытаць, напрыклад, тэксты царкоўныя, ён вельмі хутка вывучыў і кірыліцу, і лацінскую мову. Ён быў пастрыжаны ў манахі, зноў жа, у Быцені, і ў апошнія гады ён правёл у якасці прапаведніка і такога пісьменніка ў Ракаве пад Мінскам, дзе, як там пішуць, ён меў вельмі вялікі поспех, нават ягонай пропаведзі сярод ягоных былых суплеменнікаў, сярод яўрэяў. І нават вось ягоная смерць, якая адбылася ў 1700, калі не памыляюсь, 10 годзе, яе прыпісваюць таму, што, маўляў, гэта вось супольнасць яўрэйская, якой моцна не падабалася яго поспех, яна яго нейкім чынам жыла з гэтага свету. Аднак, хутчэй за ўсё, ён проста памёр ад эпідэміі чумы, якая ў тыя гады лютавала. Аднак вось такі шлейф за вось гэтым вучоным манахам з яўрэйскімі каранямі, які між тым вельмі добра умеў весці пропаведзі, як пішацца у гэтым яго жыцці, што ён пакінуў пасля сабе шмат рукапісаў, мы бачым, што таксама былі такія здатныя людзі з зусім іншых канфесій. А вось з людзеямі зразумела, да, гэта ўхвалялася, скажем так, яўрэйскай абшчыны гэта не ўхвалялася, хрысціянамі гэта ўхвалялася, пераход у хрысціянства, гэта зразумела. А пераход у іншую канфесію з каталікоў і з праваслаўных, гэта нейкім чынам як ацэньвалася, вот скажем так. Маецца на ўвазе пераход з рыма-каталікоў ці праваслаўных ва уніяцтва, так? Так. Тое, што, напрыклад, пераходзілі рыма-каталікі, гэта зноў жа, тут як бы невялікая розніца, паколькі ўсё адно гэта як бы структурна адна і тая ж царква. Гэта сусветная каталіцкая царква, і нават калі там хтосьці з рыма-каталікоў прымае вось гэты грэцкі абрад, гэта ўвогуле як бы якая розніца. То бок гэта кананічна там ніяк, там, скажам, не было нейкіх абмежаванняў. З праваслаўнымі была трошкі іншая гісторыя, паколькі як бы дэ-факто у краіне, у Рэчы Паспалітай першыя дзесяцігоддзі пасля заключэння Брэсцкай уніі як быццам бы не было ў гэтым прававым полі грэцкіх цэркваў, так, апрача уніі. Аднак ужо, таму што многія праваслаўныя не прынялі унію, ужо ў 1630-х гадах былі пэўныя паслабленні. Значыць, кароль выдае такі свой гэты універсал, прывілей вось гэтаму народу грэцкаму, рэлігіі грэцкай, не уніяцкай, на свабоднае як бы існаванне сваіх структур, сваіх мітрапалітаў, сваіх епіскапаў. Аднак у розныя часы назіраўся пераход. Дарэчы, пераход быў не толькі з праваслаўя ва уніяцтва, зноў жа назіраўся, правда, не такі масавы адыход з уніяцтва, вяртанне ў праваслаўе. Таму тут былі такія, канечне,
даволі напружаныя былі адносіны ў гэтым плане. Яны яшчэ трошкі ўзмацніліся пасля таго, як канчаткова пад уніяцкую юрысдыкцыю перайшлі многія епархіі вось на поўдні Рэчы Паспалітай на мяжы 17-18 стагоддзяў. Таму што, напрыклад, Львоўская епархія, Перамыжская епархія, Луцкая, яны доўгі час заставаліся ў праваслаўнай юрысдыкцыі. А калі яны ўжо перайшлі, значыць, пад уніяцкую юрысдыкцыю, зноў жа такое было пэўнае напружанне. Аднак, як падаецца, такіх масавых нейкіх выступленняў з этой нагоды не назіралася, ўсё больш вылівалася ў такую палеміку рэлігійную. Вось зноў жа гэтая спрэчка паміж уніятамі і неуніятамі, яна паспрыяла таму, што развівалася такое красамоўства, у тым ліку кніжнае, выходзіла шмат кніг, якія друкавалі прадстаўнікі аднаго і таго ж боку, якія спрачаліся, вось чый шлях больш правільны. Гэта паслужыла такім штуршком для развіцця і палемічнай літаратуры, і ўвогуле і старабеларускай мовы той же. Ну, то бок пэўная канкурэнцыя, скажем так, існавала. Так, пэўная канкурэнцыя існавала, аднак праваслаўная царква, яна атрымала даволі моцныя пазіцыі, нават да саміх падзелаў Рэчы Паспалітай. А ў некаторых рэгіёнах, як, напрыклад, на Піншчыне там, ці на Мазыршчыне, так яна часам і дамінавала над уніяцкім насельніцтвам. Вось, дарэчы, пра палемічную літаратуру вы казалі, што пры манастырах былі друкарні, так? Што там выдавалася? Друкарняў было не так ужо і шмат. Пры немногіх манастырах яны былі. Самыя, напэўна, знакамітыя на нашых землях на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага гэта была віленская друкарня і найбольш вядомая друкарня ў Супраслі. Гэта цяпер тэрыторыя Польшчы, а калісьці градзенскі павет Вялікага княства Літоўскага. То вось, напрыклад, у гэтай друкарні, безумоўна, друкаваліся кнігі літургічныя, без якіх не можа існаваць ніводная царква. Там вялікімі накладамі друкаваліся розныя службоўнікі на царкоўна-славянскай мове, розныя трэбнікі, якія патрэбны там пры розных нагодах адпраўлення розных набажэнстваў і іншых службаў. Але былі такія, некія практычныя кніжкі, так бы мовіць. Это маглі быць не толькі жыційная літаратура, якая з царквой звязаная, а, напрыклад, я гэту кнігу вельмі моцна люблю. Гэта апошняя кніга, якая выйшла цалкам на старабеларускай мове ў 1722 годзе. Эта кніга называецца «Сабранне прыпадкаў краткае і духовным асобам патрэбнае». Сутнасць была ў тым, што мітрапаліт Лявон Кішка, ён вырашыў зрабіць такі пэўны падручнік для кожнага святара. То бок такая кішэнная кніга, настольная кніга, дзе сцісла, коротка, даходліва атлумачылася ўсё, з чым можа сутыкацца святар у сваім жыцці штодзённым. А гэта магло тычыцца і наконт нейкіх здарэнняў проста у будынку царквы, каля царквы, у размовах з парафіянамі, што тычылася шлюбаў, хрышчэнняў, увогуле пропаведзяў. І там даходлівай мовай ўсё гэта тлумачылася. І ў гэтым плане, напрыклад, гэтая кніга, якая зноў жа дзякуючы таму, што был разлік на яе масавасць, што мусіла быць пры кожнай парафіі, яна была вельмі вялікім накладам выпушчана, і там можна фактычна ўбачыць такую энцыклапедыю жыцця тагачаснага штодзённага з усімі гэтымі канкрэтнымі выпадкамі. Кніга гэта і зараз захавалася вельмі шмат яе асобнікаў. Можна ўбачыць сканы гэтай кнігі зноў жа на сайце бібліятэкі нашай нацыянальнай. Там у выдатнай якасці яна ёсць. Мова там зноў жа вельмі зразумелая. І вось таксама раю пачытаць, можна ўбачыць, як жыло грамадства ў 18 стагоддзі. Аднак манастыры, яны друкавалі кнігі, скажем так, нават з такім пэўным камерцыйным разлікам. Зноў жа ў тым Супраслі друкаваліся, напрыклад, кнігі па астралогіі. Здаецца, што як манаства можа з астралогіяй ужывацца. Аднак для чалавека тых часоў гэта было цалкам нармальна. Гэта былі перакладныя, гэта не нейкія арыгінальныя. Вось, уласна, у 18 стагоддзі выходзілі такія дапаможнікі па астралогіі, канкрэтна ў Супраслі. Некаторыя выданні маглі насіць такую прыкмету некага папулярнага стылю. Напрыклад, у Супраслі выйшла першае выданне ў перакладзе на польскую мову «Падарожжа Гулівера», знакамітай кнігі Джонатана Свіфта. Але гэта мы зараз успрымаем гэту кнігу як такую чыста літаратурную, а насамрэч там даволі такі яркі прыклад рэлігійнай сатыры таго часу. Там, дзе ўсе гэтыя заганы чалавечыя высмеююцца вельмі так вобразна і ярка. І вось гэта кніга таксама знайшла свайго чытача на тэрыторыі Рэчы Паспалітай дзякуючы супральскім базыльянам. Дарэчы, базыльяне яны не грэбавалі выконваць замовы і іншых канфесій. Напрыклад, у Супраслі друкаваліся кнігі для старабрацаў, якіх было даволі шмат у Рэчы Паспалітай. Гэта былі даволі заможныя людзі, якія, аднак, не мелі магчымасці мець нейкія свае друкарні, то для іх таксама друкаваў гэтую прадукцыю Супральскі манастыр. І там, прычым,
часам не пазначалася месца выдання, ну зноў жа, каб там не падстаўляць тых жа самых старабраднікаў. Вось, аднак пры манастырах на гэтых друкарнях друкаваліся нават самыя такія рэчы штодзённыя, як нейкія абвесткі, улёткі. Вось, напрыклад, наша друкарня мінская, якая там праіснавала крыху больш за 10 гадоў, калі не памыляюся, базыльянская, это былі 1790-е гады, яна пераважна выдавала не некія кнігі, а улёткі на патрэбу уладаў. Гэта былі нейкія абвесткі, якія разыходзіліся зноў жа вялікім накладам па розных тэрыторыях. І там часам не ставілася нават месца выдання, таму многія такія безыменныя улёткі таго часу, якія мы можам зараз шмат дзе сустракаць, вось можна дапусціць, што яны таксама друкаваліся дзесьці на базыльянскіх друкарнях. А вось скажыце, калі ласка, вы казалі, што на розных мовах размаўлялі базыльяне там з розных краінаў. Аснова ўсё ж такі была ў Беларусі, і манастыры адны з самых знакамітых. А кнігадрукаванне на якіх мовах адбывалася? Найбольшая колькасць кніг была выпушчаная ў базыльянскіх друкарнях, безумоўна, на царкоўна-славянскай мове, бо гэта мова літургічная. На другім месцы, напэўна, будзе польская мова, бо там былі такія дапаможнікі, хутчэй практычныя па розных пытаннях царкоўных, а таксама, як я ўжо гаварыў, вось гэты шырокі спектр такой літаратуры свецкай больш. Ну і, напэўна, на трэцім месцы гэта былі выданні на лацінскай мове, гэта былі пастановы нейкіх такіх агульнакаталіцкіх сінодаў і іншыя рэчы. Вось. А наконт іншых моваў я так сходу не скажу, ці былі нейкія выданні канкрэтныя, но апрача вось гэта на старабеларускай мове, ці былі нейкія выданні, напрыклад, на літоўскай мове ці латышскай. Хоць мы ведаем, што захаваліся рукапісы некаторых гэтых монахаў, якія пісалі і вывучалі, скажам, літоўскую мову. Аднак ці выйшла гэта друкам, на жаль, няма адказу. Ну, то бок у нас ёсць корпус друкаванай літаратуры нейкай і ёсць корпусы рукапіснай літаратуры. Канешне, так. А вось сярод рукапісаў пераважаюць, зноў жа, калі мы гаворым пра розныя сферы ужытку гэтых рукапісаў. Калі гэта нейкія дзённікі, напрыклад, для сябе, то яны маглі быць такой нават сумесі некай і польскай мовы, і гэтай вось рускай мовы кірыліцы. Калі гэта была перапіска, напрыклад, паміж высокімі дастойнікамі гэтага ордэна, гэта часцей за ўсё была лацінская мова. То бок для ўжытку афіцыйнага, канешне, мовы зусім іншыя выкарыстоўваліся. А вось зноў жа ў пропаведзях, як я гаварыў, выкарыстоўваліся мовы простанародныя, проста па той мясцовасці, дзе гэты манастыр знаходзіўся. А вось у мяне ёсць такі стэрэатып, што нейкім чынам, калі гаворыць пра уніяцкую царкву, што першапачаткова уніяцтва яно ўспрымалася мясцовым насельніцтвам не вельмі пазітыўна, але потым з цягам часу, прыватнасці на беларускіх землях, стала такім даволі папулярнай царквой, прынамсі сярод сялянаў. За кошт чаго і якая ў гэтым роля, магчыма, монахаў базыльянскіх? Сама ідэя уніі, яна, то, што было падпісана ў Брэсце, у чым была цяжкасць, што гэта быў такі праект, амаль цалкам епіскапскі, то бок гэта іерархія вырашыла такім чынам выйсці вось з таго крызісу, якім апынулася кіеўская мітраполія. І зразумела, што не ўсе адразу пайшлі за іерархіяй. Выступалі супраць нават прадстаўнікі знаці, магнатэрыі, і прычым часта не толькі праваслаўныя выступалі супраць, а выступалі супраць і рыма-каталікі, бо ў пэўным сэнсе гэтая унія, гэтая узмоцненая ўлада епіскапаў, яна парушала, зноў жа, тыя самыя правы магнатаў шмат у чым. Як бы пасягала на гэтую іх уладу. І таму, напэўна, першых некалькі дзесяцігоддзяў то дакладна з цяжкасцю прыжывалася гэтая уніяцкая юрысдыкцыя. Аднак ужо ў 18 стагоддзі прыблізна мы можам гаварыць, што ад 2/3 да 3/4 тэрыторыі сённяшняй Беларусі, дзе пражывала вось гэта насельніцтва ўсходняга абраду, яно прыняло уніяцкую юрысдыкцыю, і таму сапраўды там унія умацавалася. Скажам, вот ёсць таксама такія думкі, што значыць, што уніяцкае духавенства, базыльяне, яны нейкім чынам спрычыніліся вось да таго, што мы там пазней называем беларускай ідэяй нацыянальнай, так? Аднак гэта тычыцца не толькі уласна базыльянаў, у прынцыпе, выхадцы з царкоўных колаў, яны так ці іначай гэтаму паспрыялі, паколькі вельмі проста патлумачыць, што проста выхадцы, уласна кажучы, з духоўных сем'яў, з духавенства, яны мелі найбольшую адукацыю, так? А калі гаварыць у працэнтных суадносінах па ўсім грамадстве, калі там параўноўваецца шляхтай, сялянамі, дзе там можна гаварыць пра працэнты пісьменнасці, то сярод духавенства пісьменнасць была 100%. І таму зразумела, што сярод іх былі, скажам, сярод сем'яў сельскага духавенства былі вучоныя, былі нейкія мастакі, гэта былі тыя, хто дасягаў нейкіх вышынь проста на культурніцкай ніве. І ясна, што сярод іх будзе вялікі працэнт тых, хто пасля удзельнічаў проста ў вызначэнні некага культурнага накірунку развіцця гэтых земляў. А проста паколькі
большасць духавенства была уніяцкай, тут зразумела, што больш паўплывалі на ўсё гэта менавіта выхадцы з уніяцкіх сем'яў. Аднак, напрыклад, сем'яў праваслаўных святароў таксама было шмат вядомых дзеячоў, вось той самы як Іосіф Гашкевіч, пра якога часта ўзгадваюць. А з сем'яў уніяцкіх святароў былі такія знакамітыя людзі, як цэлая плеяда прафесараў Віленскага універсітэта, Анацевіч, Даніловіч, Баброўскі, мастак Хруцкі знакаміты, біёлаг быў Ачапоўскі, просто, напэўна, дзесяткі людзей таго часу, хто займаў проста самыя такія значныя месцы ў культурным жыцці рэгіёна. У сувязі з гэтым мне пытанне, а які лёс напаткаў базыльянскі ордэн у прыватнасці, і уніяцкую царкву у цэлым пасля далучэння беларускіх зямель да Рэчы Паспалітай? У 1839 годзе на саборы ў Полацку сапраўды адбылося дэ-факто далучэнне на тэрыторыі расійскай імперыі, далучэнне гэтых структур уніяцкай царквы да структуры царквы праваслаўнай. Але гэта зноў жа было такім чынам зроблена, што гэта тычылася толькі нейкіх момантаў арганізацыйных. Напрыклад, зноў жа знешні выгляд цэркваў, тых самых святароў, вопраткі некага такога выгляду штодзённага, ён доўгі час заставаўся тым самым, які і быў. Таму абсалютная большасць духавенства яна улілася ў гэтую новую праваслаўную рэальнасць і без ніякіх такіх эксцэсаў. Аднак была таксама даволі моцная плынь праціўнікаў далучэння, і вядома, што некалькі дзесяткаў і базыльянаў у тым ліку, яны былі змешчаныя, тых, хто не пагадзіўся далучыцца да праваслаўнай царквы, яны былі змешчаны ў такія створаныя спецыяльныя манастыры, уласна кажучы, там, дзе пэўны час ім давалі час падумаць, так, што варта далучацца ці не варта далучацца. І многія з іх сапраўды не прынялі праваслаўя. Некаторым было дазволена пасля далей дзейнічаць у рымска-каталіцкім абрадзе. Аднак трэба яшчэ памятаць тое, што у склад расійскай імперыі ўваходзілі не толькі ўласна беларуска-літоўскія землі, а яшчэ і землі так званага царства польскага. Там унія была скасавана толькі ў 1875 годзе, а гэта ў тым ліку і нават невялікая тэрыторыя сённяшняй Беларусі. Гэта тое, што за Гродна, мястэчкі вакол Сапоцкіна, там унія пратрымалася да 1875 году. Аднак з цягам часу і тыя структуры, якія там існавалі, таксама былі аб'яднаны з праваслаўнай царквой. І, напэўна, ўжо да стагоддзя 20-га там толькі захавалася гэта на ўзроўні нейкіх мясцовых традыцый, магчыма. У сувязі з гэтым у мяне пытанне, якое значэнне мае гісторыя базыльянскага ордэна для гісторыі Беларусі так у цэлым? Чаму нам важна ўсё ж такі вывучаць гэтую з'яву і вашыя даследаванні якой форме зараз праходзяць? Мне падаецца, што сам па сабе гэты ордэн вельмі цікавы і вельмі важны для Беларусі у тым ліку, таму што гэта, напэўна, быў самы масавы мясцовы ордэн. Усе іншыя рымска-каталіцкія ордэны, яны мелі такі, хутчэй, глобальны характар. Яны шмат мелі сваіх прадстаўніцтваў па розных іншых землях, па тэрыторыі ўсёй Европы, і таму была такая пэўная, як назваць, каталіцкая глобалізацыя. Так? А гэты ордэн, ён захоўваў адметнасці менавіта той мясцовасці, дзе ён быў уласна створаны. Ён захоўваў традыцыі рушчызны, кірылічнага кнігадрукавання, а ў гэтым плане ў 18 стагоддзі на тэрыторыі Рэчы Паспалітай ён проста быў сярод лідараў. І дзякуючы менавіта намаганням базыльянаў захавалася сама гэта традыцыя ўвогуле кірылічнага кнігадрукавання шмат у чым. Зразумела, што друкавалі і праваслаўныя, у тым ліку друкарні, але проста масава і больш колькасна гэтая з'ява была менавіта ўласціва базыльянскаму ордэну. Таму, дзякуючы таксама монахам-базыльянам, захавалася гэтая кірылічная кніжная спадчына, традыцыі, зноў жа, выкарыстання кірыліцы і гэтай проста народнай гаворкі, і нават не толькі ў літургіях, а ў яшчэ і ў нейкіх тэкстах. То бок у гэтым плане ёсць такая пэўная пераемнасць ад перыяду старажытнай Русі, ад таго самага полацкага княства ці той даўняй кіеўскай мітраполіі, якая фактычна, дзякуючы базыльянам, была даведзеная да 19 стагоддзя. Мы з калегамі ўсё тое, пра што я распавядаю, мы з калегамі з Польшчы і з Літвы вырашылі зрабіць такі праект па даследаванні асабовага складу базыльянаў, каб гэта было даступна шырокаму колу грамадскасці. Праект ужо доўжыцца каля 3 гадоў. Мэтай будзе стварэнне і выкладанне ў агульны доступ базы дадзеных
прысвечанай уласна кожнаму базыльяніну. На цяперашні момант мы сабралі прыблізна 3300 асобаў, дзе будуць падавацца гады іх жыцця, іх сямейнае паходжанне, з якой мясцовасці яны былі, па якім яны ўзросце, дзе ўступілі ў ордэн, чым яны, уласна кажучы, в ордэне займаліся, якія былі ў іх пасады, як яны перамяшчаліся, а таксама, напрыклад, такія рэчы, калі вядомыя, якімі мовамі яны валодалі, якія яны пакінулі пасля сябе рукапісы ці кнігі. Вось, і плануецца, што ў 2026 годзе, дай Бог, все будзе добра, гэтая база будзе апублікаваная ў сеціве, і любы чалавек можа з ёй пазнаёміцца. Там ж зноў жа мы плануем, што інтэрфейс будзе на ўсіх мовах, якімі карысталіся, скажем так, базыльяне. Гэта будзе там магчымасць пошуку і па-беларуску, і па-польску, і па-украінску, і па-літоўску. І цяперашнія магчымасці даюць шмат, скажем, чаго зрабіць з прывязкай да сучасных гэтых картаў. Каб было адразу можна ўбачыць, калі выбіраеш чалавека, што весь яго жыццёвы шлях адразу па тэрыторыях быў бы размешчаны. Можна адразу ўбачыць, дзе канкрэтна, в якія гады ён працаваў, служыў, дзе ён нарадзіўся і дзе ён памёр. Клас, вельмі цікава. Для таго, каб не прапусціць навіны, калі ласка, падпісвайцеся на Facebook Дениса Лісейчыкава. Спасылка будзе ў апісанні. Калі вам цікава тэма ордэну базыльяну і ў цэлым уніяцкай царквы, будзе таксама спасылка на Акадэмія Эду. Гэта такая спецыяльная сацыяльная сетка для навукоўцаў, дзе ёсць навуковыя артыкулы спадара Лісейчыкава па гэтай тэме. Таксама заходзьце, глядзіце, чытайце. Дзякуй вялікі за вельмі цікавую размову. Поспехаў вам з праектам. Можа, нават раней атрымаецца яго закончыць. Дзякуй вялікі. Я спадзяюся, вас зацікавіла тэма і базыльянаў, і уніяцкай царквы. Таксама ў апісанні будзе спасылка на праект «Прыдыбайлавы бровар», таксама вельмі цікавы. Я вельмі ухваляю такія ініцыятывы пераўтварэння ў нейкую практычную рэальнасць нашых гістарычных рэаліяў. Нагадваю, што дзейнічае прамакод «Дзягель» у інтэрнэт-гіпермаркеце 21 век бай. Калі ласка, карыстайцеся зніжкай 7% на ўсе тавары, акрамя і так акцыйных. Я вельмі ўдзячна ўсім падпісчыкам, слухачам, усім, хто каментуе, усім, хто ставіць лайкі, тым, хто дзеліцца з сябрамі. Гэта ўсё вельмі-вельмі матывуе і дапамагае распаўсюджваць інфармацыю пра праект і пра нашу гісторыю. Таксама асобны дзякуй спонсарам на платформе Patreon, якія рэгулярна данацяць, і гэта таксама вельмі дапамагае ў развіцці праекта, у падтрымцы праекта. Калі ў вас з'явіліся пытанні, калі ласка, не саромцеся, пішыце каменты, пастараемся на ўсе пытанні адказаць. Калі вас цікавіць нейкая больш падрабязная інфармацыя па тым, што мы гаварылі сёння ў гутарцы, таксама пішыце, можа быць, зробім яшчэ адзін запіс па вашым пытанням. До новых сустрэч, пакуль.